Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі і закрыем мы гэтага тыдню абмеркаванне і эфірны дзень з размовай і абмеркаваннем усіх падзеяў важных з гісторыкам і палітычным аглядальнікам Александром Фрыдманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Дмитрий, вітаю. Ёсць шмат тэмаў, якія хацелася б абмеркаваць, ад глобальных да, скажем так, хайповых. Давайте пачнем з глобальнай, хай людзі подцягваюцца, хайповую тэму накінем бліжэй там да сярэдзіны. Я так планую размову, тым больш што хочаш не хочаш, мы дзесьці так на гэтую тэму спецслужбаў выйдзем у любым выпадку, таму што ёсць падставы. Але давайте з глобальнай тэмы. Апошнім часам актывізаваліся размовы пра тое, што нібыта Еўропа, як мінімум 3 краіны, Брытанія, Нямецчына і Францыя, спрабуюць наладзіць, закінуць, как кажуць, вуды у Москву, у Кремль і там, скажем, распачаць перамовы з Расіяй па спыненні украінскай вайны. Што дае падставы, як вы лічыце, меркаваць палітыкам, лідарам гэтых краінаў, што Москва, магчыма, гатовая пайсці на такую перамову з іх падачы менавіта, калі не атрымалася ў Трампа? Сапраўды інсайдерская інфармацыя на гэты конт прысутнічае, але вельмі цяжка насамрэч разумець, наколькі яны прасунуліся ў гэтых перамовах. Бо ізноў жа такія ідэі ёсць, відавочна ідзе да абмеркавання паміж Парыжам, Лонданам і Берлінам. Момант лічыцца, відаць, сыходзячы з тых публікацый, якія мы бачым, адносна спрыяльны, але наколькі яны сапраўды ўжо прасунуліся, ёсць ці ў іх ужо ўзгодненая пазіцыя, ці ведаюць яны, хто будзе з Масквой размаўляць, пакуль на гэты конт нічога не вядома. Так што я б тут асцярожна паставіўся да гэтай інфармацыі. З чаго сыходзяць у Берліне, у Парыжы і ў Лондоне? Сыходзяць з таго, што зараз Расія знаходзіцца не ў лепшым стане. Не ў лепшым стане эканамічна, не ў лепшым стане военна, бо поспехаў на фронте, нягледзячы якую там, чтоб там Путін не распаўсюджваў і якія байкі і казкі не распавядаў бы, ёсць жа аналітыка, адсочваецца сітуацыя на фронте, і тут тое, што інфармацыя, якая ідзе ад украінскага боку, яна таксама пераправяраецца. І выглядае так, што ў еўрапейскіх краінах прыйшлі да высновы, што ў Расіі сур'ёзныя праблемы і бліжэйшым часам сітуацыя на фронте на карысць Расіі не зменіцца. Я б тут таксама паставіўся бы стрымана да гэтых выказванняў, да гэтых ацэнак, бо сітуацыя там вельмі імкліва змяняецца. Зараз сапраўды яна для Расіі выглядае не найлепшай, але магчыма, у іх будуць здабыткі ў тэхналагічным накірунку, і яны змогуць выйсці на больш прыемны вектор развіцця для сябе. Спадзяюся, што не выйдуць, але ўсё ж такі гэты фактор улічваць таксама неабходна. Дык вось, сыходзячы з таго, што ў Расія зараз мае праблемы, і гэта той момант, як лічуць у Еўропе, калі можна паспрабаваць Расіі прапанаваць рэальныя перамовы. То бок, па прынцыпу, у вас сітуацыя і зараз ужо дрэнная, а будзе яшчэ горшая. Так што глядзіце, расіяне, глядзі Путін. Зараз ёсць магчымасць дамовіцца, мы можам дамовіцца пры пэўных умовах, можам правесці сур'ёзныя перамовы. Калі не, дык сітуацыя для цябе можа пагоршыцца. Для Пуціна гэта неспрыяльны момант. Зараз не той момант, калі ён хацеў увесці перамовы. Але тут ёсць іншы чыннік, калі сапраўды дынаміка і эканамічная, і ваенная для Расіі будзе толькі пагаршацца, тады ў пэўны момант зараз, нават зараз, не ў будучым, а зараз ёсць сэнс для Пуціна сапраўды перайсці да гэтых перамоў. Ягоная рыторыка, яна больш стрыманая, яна больш адкрытая, у тым ліку і да кансультацыі з еўрапейцамі. Але ізноў жа, рыторыка Пуціна – гэта рыторыка Пуціна. Словы – гэта словы, справы гэта справы. Вось. Так што у якім накірунку гэта ўрэшце рэшт пойдзе, ці будуць нейкія перамовы, гэта залежыць ад таго, ці будзе знойдзены нейкі
падмурак для таго, каб іх весці. Таксама пытанне, як будуць весці сябе Злучаныя Штаты, пакуль Еўропа імкнецца скарыстаць магчымасць, што Злучаныя Штаты фактычна выйшлі з перамоўчага працэса, актыўна ў ім не удзельнічаюць і, так бы мовіць, заскочыць у гэты перамоўны працэс. Но амерыканская знешняя палітыка яна таксама імкліва змяняецца. Пакуль Трамп не дэманструе жаданне актыўна займацца Украінай, ён расстаўляе прыярытэты інакш, Іран, потым будзе Куба, ну а Украіны там пакуль не бачна. Але ізноў жа і там сітуацыя можа змяніцца. Так што, магчыма, нейкія кансультацыі ўжо вядуцца, магчыма, яны прасунуліся, але перабольшваць іх значэнне я б усё ж такі не стаў. Такіх вялікіх падставаў для аптымізму на тое, што вайна хутка скончыцца, на жаль, на дадзены момант няма. Як вы лічыце, вось тое, што з'явілася інфармацыя пра нібыта спробы як мінімум 3 названых краінаў паспрабаваць дамовіцца з Пуціным пра пачатак нейкага вот такого перамоўнага працэса, і тут мы бачым спачатку Мадзьяр, ну который прэм'ер-міністр, а не камандуючымі войскамі беспілотнымі, прапаноўвае сваю краіну як пляцоўку для перамоваў паміж Расіяй і Украінай. Учора Зеленскі публікуе адкрыты ліст зварот да Пуціна з прапановай сустрэчы сам на сам і правядзення гэтых перамоваў. Ну то бок вот яно неяк так звязана, можа быць, сапраўды вот так вот агулам спрабуюць так неяк так схіліць Пуціна да пачатку перамоваў. Ну, калі мы паглядзім на гэтую заяву Зеленскага, і зноў жа тое, што выносіцца такія перамовы, яны рыхтуюцца звычайна не публічна. Калі гэта выносіцца ў публічную прастору, то гэта ўжо іншыя мэты. І тут мэты пераважна інфармацыйна прапагандысцкага характару. І гэта таксама зразумела. Канешне, сёння Пяскоў заявіў, што там няма афіцыйных каналаў камунікацыі паміж Масквой і Кіевам, і вось таму, так бы мовіць, намякнуў, вось чаму гэта перадаецца такім чынам. Але ізноў жа, калі нешта канфідэнцыяльна трэба давесці з Кіева ў Маскву альбо з Масквы ў Кіеў, ну магчымасці знайшліся. Тое, што Зеленскі абраў вось такую форму камунікацыі, яна паказвае, што ён гуляе перш за ўсё з гэтым адкрытым лістом Пуціна на інфармацыйна-прапагандысцкай, ён знаходзіцца ў прапагандысцкай інфармацыйнай прасторы, а не нейкая там камунікацыя, якая вядзецца. І напэўна, я думаю, што такога сур'ёзнага адказу ад Пуціна таксама не будзе. Там можа мы гэты адказ ужо бачылі. Гэта заява Пяскова наконт таго, ну патрэбна, хочаш размаўляць з Владзімірам Владзіміровичам, ведаеш, як у Маскву даехаць. Можа, гэтым усё і абмяжуецца. Можа, не, паглядзь. Калі гэта украінскі бок. Але адначасова з гэтай заявай ён сапраўды дае падмурак еўрапейскім кіраўнікам заявіць: вось глядзіце, Еўропа, вы глядзіце, Украіна гатовая да перамоваў. Вось Зеленскі выказаўся і кажа, што ён гатовы зрабіць тое. Усё, падмурак для таго, каб весці дыскусію, ёсць. Так што я думаю, што ў гэтым сэнсе гэта было скаардынавана. Так бы мовіць, гэты еўрапейскі, можа, праз пэўны час еўрапейцы таксама выйдуць ужо афіцыйна з гэтай ініцыятывы і скажуць: вось у нас ёсць заява прэзідэнта Зеленскага, мы яе падтрымліваем, і давайце разглядаць на аснове гэтай заявы далейшыя крокі. Што тычыцца спадара Мадзьяра, дык у яго ўсё проста. Ён ідзе у пэўным сэнсе тым жа самым шляхам, якім ішоў Віктор Орбан. Ён выкарыстоўвае магчымасці заявіць пра сябе. То бок усё ж такі пазіцыя Будапешту, сённяшняга Будапешту, яна адрозніваецца ад пазіцыі Орбана, прычым значна, што тычыцца гэтая палітыка куды больш праўкраінская. Але важныя моманты для Украіны, тая ж пастаўкі зброі, гэта там адказ вядомы: не. І таксама па-ранейшаму Будапешт набывае газ у Расіі. Так што ў гэтым сэнсе гэта адносна нейтральнае стаўленне. Канешне, не як у часы Орбана, прарасійскі курс, не, гэтага больш няма. Але калі разглядаць на тыя магчымасці ў Еўропе, дзе можна правесці перамовы, ну бадай засталіся толькі два варыянты, якія Маскву больш-менш маглі б задаволіць. Гэта альбо Братыслава,
альбо Будапешт. Але я ўвогуле не думаю, што нейкі еўрапейскі варыянт Пуціна задаволіць. Размаўляць з еўрапейцамі з Украінай у Еўропе не. Так што хутчэй за ўсё, калі размовы пачнуцца ў гэтым еўрапейска-украінска-расійскім фармаце, то сапраўды гэта будзе альбо ў Турцыі, у Азербайджане, магчыма у Казахстане, таксама магчымы варыянт, магчыма ў Саудаўскай Аравіі альбо ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, альбо ў Катары. Мне падаецца, што перамовы ў Еўропе на дадзены момант з удзелам Расіі яны хутчэй малаверагодныя. Якое месца і якая магчымая роля ва ўсіх гэтых працэсах і камбінацыях можа быць адведзеная Мінску? Таму што я чуў такія развагі, што вось гэты званок Макрона Лукашэнку, ён быў не толькі пра тое, каб папярэдзіць Лукашэнку не ўвязвацца ў пуцінскую авантуру ва ўкраіне, не спрычыняцца да вайны, але ў тым ліку, каб па прыкладзе Трампа так бы выкарыстаць Лукашэнку як такога там альбо пастаўшчыка інсайдаў, пра Пуціна, альбо перадатчыка нейкай інфармацыі Пуціна і гэтак далей. Як вы да гэтай ставіцеся версіі? Мне она падаецца слушнай, што такая логіка могла быць, але я не бачу тут нейкіх якасных вынікаў. Калі мы пабачым амерыканскі вопыт, а хіба ж вопыт амерыканскі такі ўжо пазітыўны, я не ведаю, шчыра кажучы, што там амерыканцы, якую яны карысную інфармацыю атрымалі пра Пуціна ад Лукашэнкі. І пакуль не зразумела, наколькі актыўна яны выкарыстоўвалі яго як канал сувязі. І тое, што мы бачым, якраз таки дынаміку беларуска-амерыканскіх стасункаў пачыналася відавочна, пачыналася як гісторыя, звязаная з Украінай. Нездарма ж усё ж таки, вось калі паглядзець на этапы выбудовы гэтых стасункаў, то адзін з галоўных этапаў быў візіт генерала Келаха. А генерал Келах, ён тады адказваў якраз менавіта за Украіну. А Джон Кол, сённяшні спецыяльны прадстаўнік Трампа па Беларусі, ён быў намеснікам Келага. Дык вось, калі у той момант, калі за гэты напрамак адказваў Келах, у шырокім сэнсе гэтага слова, не Келах так, можа, і актыўна гэтым напрамкам не займаўся, але ён быў тым, хто фармальна курыраваў гэты напрамак, ўсё ж такі. Тады у гэты момант, у гэтым часам галоўны накірунак быў менавіта украінскі з пункту гледжання амерыканцаў. Яны разглядалі Лукашэнку сапраўды як канал сувязі з Масквой, як магчымы фактар пры перамовах. Калі мы паглядзім на сённяшні стан беларуска-амерыканскіх стасункаў, асабліва пасля таго, як Келах сышоў, а Коул стал спецпрадстаўніком, ну так мы бачым зараз двухбаковыя стасункі, розныя эканамічныя сделкі, іншае. Вось гэта цікавіць зараз амерыканцаў на беларускім напрамку. У мяне складваецца такое адчуванне, што амерыканцы на сённяшні момант ацэньваюць Лукашэнку у якасці нейкага канала сувязі з Масквой ужо не так, як гэта было ў мінулым годзе. Напэўна, такім ужо якасным гэты канал не стаў. Еўрапейцы, канешне, могуць паспрабаваць, каб праз Лукашэнку там нешта перадаць. Ну чаму не? Усё ж таки Лукашенко гэта той чалавек, які можа ў любы момант Пуціну патэлефанаваць, і Пуцін з ім будзе размаўляць. То бок гэтая магчымасць прысутнічае. Але гэта хутчэй такая тэхнічная функцыя, і я пытаюся, хіба гэта ж адзіная функцыя? Навошта патрэбны Лукашенко, напрыклад, калі ёсць Герхард Шрёдер, які вось на мінулым тыдні, на гэтым тыдні быў у Маскве. Няма інфармацыі, што ён прымаў удзел у працы ў Петербургскага эканамічнага форума, але ў Расіі ён дакладна быў. Відаць, у яго там нейкія сустрэчы былі канфідэнцыйнага характару. Магчыма, ён прывёз нейкую інфармацыю і нешта атрымаў адказ і будзе перадаваць. Ну, калі ёсць Шрёдер, у якога сапраўды сяброўскія стасункі з Пуціным, ну, навошта патрэбны яшчэ і Лукашенко. Так што тэарэтычна такая магчымасць верагодна, але я не думаю, шчыра кажучы, што ў дадзенай сённяшняй сітуацыі Лукашенко гэта карысны канал інфармацыі і карысная крыніца інсайдаў. Хаця
сітуацыя можа змяніцца. Можа праз некалькі месяцаў гэта будзе выглядаць зусім інакш. Давайте вось адразу пакуль не адышлі далёка от амерыканскай вот этого тэмы перамоўнай. Мы з вами ўжо абмяркоўвалі магчымую прычыну того, что Коул не прыехаў, як абяцаў яшчэ там у сярэдзіне траўня у Мінск. Вось ужо чэрвень і Коула ўсё няма. Да гэтага мы ўжо чулі версіі про тое, что як выказаў самае сваё меркаванне Аркадий Мошас, что ну как бы страціў цікавасць Трамп да гэтых перамоваў, да Лукашэнкі і гэтак далей, і таму Коул увогуле больш не прыедзе. Чулі размовы про тое, что паколькі Европа трымае сваю прынцыповую пазіцыю і адмаўляецца пропускаць беларускі калій праз сваю тэрыторыю, то і вось гэта зняццё амерыканцамі санкцый з беларускага калія практычнага некага карысці не мае, і таму таксама з-за гэтага вот пакуль вырашаюцца пытанні з там Польшчай, Літвой альбо Украінай, таксама перамовы гэтыя загразлі. Тут оказывается ёсць яшчэ одна версія, яе выклаў Валерый Цыпкала. Ён тут свой аналітычны геній таксама праявіў і сказаў, што ўсё з-за таго, что Коул прызнаўся у камунікацыі з Ціхановскай. Вот ён пракамунікаваў, пра гэты телефонны звонок сам у сябе расказаў у соцсетке, і таму у Мінску на гэта пакрыўдзіліся, адносіны пахалодзіліся, і Коул не змог прыехаць. Ну, атрымліваецца, не пусцілі яго ці адмовіліся прымаць, ну, калі ісці па логіцы Цыпкала. На што Коул адказаў про тое, что у вас усё выкладзена неправільна, я не паехаў падчас апошняга візіту па ўласным рашэнні. Маецца на увазе, калі пастор Франклін Грэм прыязджаў, і вот не далучыўся Коул да гэтай паездкі адначасова, как бы ўсё сумясціць. Ну і дарэчы, Коул таксама адказаў на у Іксе на выкладзенае відэо Светланы Ціхановскай, дзе яна кажа пра палітвязняў, сказаў, што не губляйце надзеі, працэс ідзе, ўсё будзе. То бок все ж таки будзе, не будзе. Вот як вам бачыцца на вот склаўшы ўсе гэтыя версіі, у чым прычына можа быць затрымкі? Ну, я пачну з апошняга. Я просто вось такую канструкцыю зраблю, калі раптам Еўрапейскі Саюз, Еўразвяз вырашыць накіраваць мяне, напрыклад, у якасці прадстаўніка на перамовы з Лукашенко, я думаю, што я зусім не тая фігура, з якой бы яны там жадалі бы размаўляць. Ну, і шчыра кажучы, па шчырасці, я таксама не жадаю з імі размаўляць. Так што тут трэба... Вы гарэлку яшчэ піць не развучыліся? Не развучыўся, але гэта не тыя людзі, з якімі я б жадаў бы гэта рабіць. Вось, калі, я просто да чаго гэты прыклад, калі вось такі чалавек будзе абраны, ну, з пункта гледжання лукашэнкаўцаў абсалютна непрымальны і нефарматны, але калі будем патлумачыць, што вось гэты чалавек, які мы абралі, вось ты або будзеш размаўляць з гэтым чалавекам, альбо ты ні з кім не будзеш размаўляць, ну тады я думаю, што Лукашенко будзе размаўляць з кім заўгодна. Паколькі ён у гэтым сэнсе, ён куды больш прагматычны, чым гэта падаецца Валеру Цапкалу, як мне падаецца. Тыя моманты так, калі там Зеленскі сустракаецца з Ціхановскай і паказвае сваё стаўленне да Лукашэнкі, Лукашэнку гэта непрыемна. Вельмі непрыемна, я ўпэўнены. Але калі Зеленскі раптам скажа Лукашэнку: Рыгорович, давай сустрэнемся паслязаўтра недзе там у беларуска-украінскім памежжы, паразмаўляем. Нават на тваёй тэрыторыі сустрэнемся. Ну, хіба ж Лукашенко скажа: не, Володя, не буду. Ты сустракаўся з Ціхановскай, пасля гэтага ты для мяне назаўсёды наркаман і гніда, з табой я сустракацца не буду. Ну, конечно, ён не зробіць гэта. Пойдзе і будзе сустракацца. Так робіцца палітыка. Я б не перабольшваў значэнне гэтых фактараў. Я не ўпэўнены, што адміністрацыя Трампа цалкам страціла цікавасць да Лукашэнкі і да Беларусі. Не, гэтага няма. Просто гэта на дадзены момант, гэта для іх не перспектыўны накірунак.
Для іх украінска-расійскі накірунак, усё што звязана з вайной, не асабліва перспектыўны, яны бачаць, што там немагчыма дасягнуць на дадзены момант нейкіх вынікаў. Ну калі вынікаў нельга дасягнуць, ну займаемся, канцэнтруемся на іншых момантах. Ну тое ж самае з Коўлам, ён застаецца спецпрадстаўніком, яго ж ніхто не пазбавіў гэтай пасады, ён чакае свайго спрыяльнага моманту і ён далей працуе над гэтымі рознымі сделкамі, пераважна эканамічна-палітычнага характара, якія можна сделать. І я б тут правёў бы пэўную паралель з іншым прадстаўніком Трампа, Рычардам Грэнелам. Дарэчы, чалавек, які мае куды большы дыпламатычны вопыт, чым Джон Коул у свой час падчас першага прэзідэнцкага тэрміну Трампа, ён быў спецыяльным не спецыяльным, ён быў амбасадарам Злучаных Штатаў у Берліне. І ён разглядаўся, дарэчы, Трампам як адзін з магчымых кандыдатаў на пасаду дзяржсакратара. У выніку ён прайграў апаратную гульню Марка Рубіо і сур'ёзнай пасады не атрымаў. Дык вось, усё ж таки пэўную пасаду ён атрымаў. Ён адказваў за венесуэльскі накірунак. І гэта менавіта Грэнел праводзіў перамовы з прэзідэнтам Мадура. Просто ягоныя прапановы яны былі больш такія спакойныя, што Мадура гэта чалавек, з якім можна дамовіцца. Ён там прапановаў розныя праекты эканамічнага характару. Ну фактычна ён займаўся тым жа самым на венесуэльскім напрамку, чым Джон Коул займаецца на беларускім напрамку. У выніку паслугі яго больш не запатрабаваныя, бо амерыканцы вырашылі ісці ў Венесуэле іншым шляхам і зрабілі тое, што там зрабілі. Мадура знаходзіцца там, дзе ён знаходзіцца. Ці гэта азначае, што калісьці паслугі Грэнела не будуць запатрабаваны, магчыма, яго выкарыстаюць на венесуэльскім напрамку альбо на іншым напрамку. Тое ж самае, ён чакае спрыяльнага моманта. Тое ж самае адбываецца з Коулам. Зараз няма прадумоваў, чтобы зрабіць большую сделку, вялікую сделку, якую ён жадаў зрабіць. Магчыма, яны ў пэўны час гэтыя прадумовы будуць, і тады Коул з'явіцца ў Беларусі. Трэба чакаць. Ну што ж, будзем чакаць. Давайте да іншых тэмаў. Спадар Александр, скажыце шчыра, вас спрабавалі вербаваць спецслужбы? Сур'ёзна не. А не сур'ёзна? А не сур'ёзна? У мяне ў маім жыцці былі размовы з людзьмі, якія відавочна звязаныя з спецслужбамі, якія задавалі пэўныя пытанні, больш-менш адкрыта, але ізноў жа нешта, што можна было б назваць вербоўкай, прапановамі. Не, нічога такога я ніколі не атрымліваў і спадзяюся, ж не атрымаю. Ага, то бок вам пакуль што каяцца няма ў чым і прызнавацца. Не, такого не бачу. Добра, у мяне былі, я б сказаў так, у мяне былі размовы у розных фарматах з людзьмі, якія могуць быць звязаны. Ну я зноў жа, я такія пытанні зразумела адкрыта ніколі не задаваў, гэта не прафесійна, але ізноў жа той накірунак размовы, як яна ідзе, якія пытанні ставяцца, гэта досыць зразумела. Нармальныя, цывілізаваныя, прыязныя, не сказаў бы такія ўжо прыязныя, культурныя размовы, але без наступстваў. Але у вас былі здагадкі, якую спецслужбу, дакладней спецслужбу якой краіны яны прадстаўляюць? Так, конечно. Не падзеліцеся? Камітэт дзяржаўнай бяспекі Рэспублікі Беларусь. Ага. Нават гэта было ў кантэксце 21-га, мне падаецца, 22-го году. Я ж да гэтага часу у беларускай грамадскай супольнасці, назовем гэта так, быў фігурай незнаёмай, мяне асабліва ніхто не ведаў, да я і асабліва і публічным палітычным аналізам не займаўся у тыя часы. Так ці інакш, калі мяне сталі запрашаць у беларускія эфіры, калі я адчыніў уласны тэлеграм-канал, калі я стаў выказвацца на розныя палітычныя тэмы, і не толькі палітычныя тэмы, адпаведным структурам стала цікава, хто я такі. І гэта зразумелая цікавасць праз тэлеграмы, праз іншыя сродкі мне пісалі людзі,
задавалі мне розныя пытанні, у бот тэлеграм-канала ішлі пытанні, і пытанні былі досыць зразумелыя, ну, мне зразумела, ім трэба было высветліць, ці з'яўляюся я супрацоўнікам нейкіх спецслужбаў, ну, канкрэтна кажучы, нямецкіх спецслужбаў, відавочна, якіх жа яшчэ. То бок там задаваліся адпаведныя пытанні. Я б не сказаў, што яны так адкрыта задаваліся, яны больш-менш элегантна імкнуліся так гэтыя пытанні, ну, не так адкрыта задаваць, но мне было зразумела, што гэта такое, ну, і в прынцыпе я гэтым людзям, калі яны мне задавалі пытанне, там, не ведаю, праз бот у тэлеграм-канале і іншае, я ім адказваў тое, што я абсалютна спакойна магу адказаць у любой сітуацыі. Я не з'яўляюся супрацоўнікам спецслужбаў і не збіраюся станавіцца супрацоўнікам спецслужбаў. Я думаю, што яны досыць хутка зразумелі для сябе ізноў жа у іх склалася ўяўленне пра тое, хто я такі, чым я займаюся, што ад мяне можна чакаць, ну і адпаведна цікавасць да мяне знікла. Я думаю, што я беларускім спецслужбам досыць зразумелы чалавек. У тым сэнсе яны разумеюць, хто я такі, што ад мяне можна чакаць. Думаю, што пытанняў да мяне ў іх больш няма. З улікам таго, што менавіта праз эфіры на Еўрарадыё у публічную сферу спадар Александр і выйшаў, то можна сказаць, што вось менавіта Еўрарадыё стала прычынай таго, што на яго зірнула гэта вока Саурона лукашэнкаўска КДБ. Але спадар Александр насамрэч, ну, как бы не тое, што спецыяліст, а ён вывучаў дзейнасць штазі. Калі вот сыходзячы з таго, што вы даведаліся пра тое, як працавала штазі, якімі метадамі дзейнічала, і з улікам таго, хай і небагатага, але вашага досведу супрацы, як вы ацэнілі сітуацыю з Алінай Харысавай? Ну, я б яшчэ трошки дадаў, чаму гэтыя гісторыя штазі і ўвогуле метады штазі яны цікавыя ў гэтым сучасным кантэксце, бо ўсё ж такі в штазі яны выпрацоўвалі свае метады, але яны працавалі ў значнай ступені па-савецку. І ў іх была вельмі шчыльная каардынацыя супрацоўніцтва з савецкімі таварышамі, назовем гэта так. І калі ты глядзіш на гэтыя дакументы, разглядаеш розныя спецыяльныя, як яны гэта называлі, актыўныя мерапрыемствы, якія яны праводзілі, як яны праводзілі, асабліва сумесныя з Савецкім Саюзам, ты просто лепш пачынаеш разумець метады з працы савецкага КДБ. Гэта вельмі важная насамрэч крыніца, бо значная колькасць матэрыялаў Камітэта дзяржаўнай бяспекі, яна знаходзіцца ў расійскіх архівах, яна недаступная. Што тычыцца там іншых падраздзяленняў КДБ, напрыклад, у Латвіі, Літве, Эстоніі, гэтыя Грузіі, гэтыя архівы, Украіне, канешне, гэтыя архівы адкрытыя, з гэтымі матэрыяламі можна працаваць, і ты, прыкладна, бярэш гэтыя матэрыялы, параўноўваеш і разумееш, як яны працуюць. Чаму гэта важна ў актуальным кантэксце? Бо расійскія ФСБ і іншыя расійскія спецслужбы і беларускі КДБ, яны нашчадкі. Яны ж адкрыта кажуць, што яны нашчадкі савецкага КДБ, но ў беларускім выпадку гэта яшчэ і відавочна, яны ж сябе і называюць камітэтам дзяржаўнай бяспекі. То бок гэтая савецкая традыцыя, яна ў іх захавалася. У чым моцны бок працы КДБ быў? І ў прынцыпе гэта выглядае так, што это да сённяшняга дня у іх нядрэнна атрымліваецца. Збор інфармацыі. Вось збіраць інфармацыю, асабліва колькасна, не столькі якасна, колькі колькасна браць усё, што магчыма, на ўсялякі выпадак, потым спатрэбіцца. Ну, то бок інфармацыю яны збіраюць добра, яны гэта ўмеюць, у іх гэта атрымліваецца, вопыт назапашаны, традыцыя ёсць. Іншае пытанне, як гэтай інфармацыяй карыстацца. Калі глядзець на матэрыялы штазі, ты разумееш, яны сабралі велізарную колькасць інфармацыі, але апрацаваць гэтую інфармацыю, зрабіць добры, якасны аналіз і пэўныя высновы, якія дапамогуць у працы і ў прыняцці палітычных рашэнняў, з гэтым і ў Камітэта дзяржаўнай бяспекі савецкага, і ў штазі, у іх з гэтым былі праблемы. Прычым відавочныя праблемы. Калі паглядзець на вось гэты кейс спадарні Харысавай, ну, выглядае так, што яны падрыхтаваліся,
падрыхтаваліся, правялі пэўны збор інфармацыі, зразумелі для сябе, што гэта фігура для іх можа быць цікавай. Я так разумею, што тут цікавасць была з тым, што яна была спачатку незразумела. Новы чалавек, хто гэты чалавек, чаму ён там з'явіўся. Ім трэба было адказаць на пытанне, што гэта за чалавек. І што ад гэтага чалавека трэба чакаць, і што ад гэтага чалавека можна прынцыпова атрымаць. Ну, далей они пайшлі ў гэтым накірунку, сабралі пэўную інфармацыю. Можна сказаць, што з пункту гледжання КДБ папрацавалі досыць эфектыўна. Ну, а што тычыцца якасці інфармацыі, ну, ізноў жа, мне вельмі цяжка ацэніць. Мы ж маем заяву спадарыні Харысавай, што нічога там такога не было з таго, што яна перадавала. Тым больш яна лічыла, што яна ўсё роўна не з камітэтам дзяржаўнай бяспекі кантактуе, а з украінскім СБУ. Але выглядае сапраўды так, што там не асабліва якасная інфармацыя. Чаму? Калі б гэта была якасная інфармацыя, і ўвогуле гэтая гісторыя з Харысавай з пункту гледжання КДБ была перспектыўнай, ну, яны працягвалі гэта рабіць. Яны б не спальвалі б гэтую ўсю гісторыю. Відавочна, што ў іх больш цікавасці і больш магчымасці было менавіта ў прапагандысцкім накірунку. І зараз яны гэта прапагандысцкі выкарысталі, бо яны ўкінулі гэта ў публічную прастору. Ідзе дыскусія, я думаю, то, як вядзецца гэтая дыскусія з абвінавачаннямі, папрокамі, з пошукам шпіёнаў, агентаў і іншае, гэта ўсё тое, што КДБ выдатна падабаецца. Я ўпэўнены, што ім гэта падабаецца, но на гэтым гэта гісторыя фактычна і скончыцца. Так што я не думаю, што яны там асабліва шмат карыснай інфармацыі увогуле атрымалі. Ну, сапраўды, это вот і з гэтай нагоды і было пытанне. Я так разумею, што вы фактычна на яго і атрымалі. Тацяна Лукашук пыталася, чаму пра сваіх агентаў КДБ пачаў расказваць на БелТВ, каб пахваліцца, і чаму толькі пра аднаго. Гэта параза ГБ ці не прафесіяналізм? Я мяркую, што яны ў пэўны момант для сябе вырашылі, што там больш нічога не атрымаеш, што напэўна, тая інфармацыя, якую яны атрымліваюць па якасці, гэта не тая інфармацыя, якая ім патрэбна, ну, таму і вырашылі гэтую гісторыю закрыць. Бачачы, што ну ўсё, тут больш нейкага працяга не будзе цікавага, давайте зробім хаця б з гэтага тую ж інфармацыйную бомбу. Калі ў іх ёсць цікавасць, і калі яны бачаць напрамак перспектыўны, і калі яны лічаць нейкі напрамак перспектыўным, яны не ідуць з гэтым у публічную прастору. Давайте возьмем, ну, напэўна, адзін бадай ледзьве не самы знакаміты кейс Анжэлікі Мельнікавай. Мы ж нічога дакладна на сённяшні момант не ведаем. Яны ж у нас ёсць толькі пэўны, толькі не ў нас, ёсць у публічнай прасторы, ёсць поўныя выказы, гіпотэзы наконт яе лёсу, што там насамрэч было, што, магчыма, яна знаходзіцца сапраўды ў Мінску. Ну, а што робіць афіцыйны бок? Ніякага пацверджання, ніякай інфармацыі, нічога. Альбо ўсё выглядае не так, як лічаць розныя аналітыкі, альбо проста яны вырашылі для сябе, што гэтым кейсам Мельнікавай яны ў пэўны момант усё ж такі яшчэ раз скарыстаюцца. І можа ён быць яшчэ для іх карысны. Таму гэтага і няма у інфармацыйнай прасторы. Но галоўная прапагандысцкая мэта, яна ўжо дасягнута. Калі паглядзець на тыя абмеркаванні ў сацыяльных сетках, якія ідуць, абвінавачванні, як гэтыя дыскусіі вядуцца, ну, на дадзены момант яны гэтую мэту дасягнулі, яны ўмацавалі гэты погляд на тое, што паўсюдна ёсць агенты, супрацоўнікі беларускага КДБ. Я думаю, што іх сапраўды хапае. Ну, ізноў жа, а як магло быць інакш? Барацьба з Ціханоўскай, яе офісам, з дэмакратычнымі сіламі – гэта на дадзены момант асноўны напрамак дзейнасці беларускіх спецслужбаў. Так што на гэтым напрамку яны і працуюць, і вельмі актыўна працуюць. Тым не менш, да, дарэчы, я звяртаюся да Ромы Партасевіча. Рома, ну ты ж вот аказалася такі талент расследаванняў. Давай расследаванне пра Мельнікаву выкрый, покажы, як там вот гэтыя змагары купілись за 150 тысяч чего там евро і ўсё астатняе.
чакаем на наступным тыдні расследования и удара по вот этим вот всем офисно-кабинетно-координацыйно-радыйным продажникам. Спадар Александр, і ўсё ж таки, калі браць гэтую сітуацыю і тое абмеркаванне, тыя дыскусіі, якія ідуць, вот вы там нешта пачыталі, нешта не пачыталі, але ну часам же ж вельмі слушныя і пытанні ці прэтэнзіі выстаўляюцца, да прыкладу, калі зразумела, што гэта спецслужбы, чаму не пайшла і не сказала, чаму, калі ў цябе подлавілі на моманце, что у тебе там было псіхалагічныя складанасці, ты ў той же час працягвала выконваць свае абавязкі ў іншых структурах, дзе трэба быць холодным і з жалезнымі нервамі, і ўвогуле супраца, нават калі это не КДБ, а СБУ, якія спачатку там называліся, наколькі гэта прыймальна вот для нашай супольнасці. Гэта прынцып як вораг майго ворага мой сябр, ці як да гэта ўспрымаць? Вот у вас якія пытанні ўсё ж таки по гэтым кейсе ўзніклі? Ну давайте с СБУ пачнем. Гэта насамрэч не нелёгкае пытанне. Я бачу шмат выказванняў пра тое, што любая супраца з замежнымі выведкамі, спецслужбамі і іншыя з'яўляецца непрымальнай. Гэта абсалютна лагічная пазіцыя, але тым не менш, калі ўсё ж таки падысці больш рэалістычна, не з пункта гледжання маралі, а з пункта гледжання рэальнай палітыкі. Ну калі ты сапраўды ў замежжы працуеш як палітык і хочаш быць паспяховым, тебе патрэбны нейкія ресурсы, ты павінен на кагосьці абапірацца. І тое, што з рознага боку, з рознага кшталту спецслужбаў ёсць цікавасць да гэтых палітыкаў, ну гэта відавочна, тое, што яны выходзяць. Гэта нармальная праца спецслужбаў. Ну а як інакш? Канешне, і украінскія спецслужбы, і напэўна літоўскія спецслужбы, латвійскія, польскія, якія заўгодна, калі яны жадаюць ведаць пра тое, што адбываецца вакол офіса Ціханаўскай. Гэта частка іх працы. Вось. А ў далейшым, наколькі хто з кім гатовы супрацоўнічаць, ну гэта трэба вырашаць для сябе. Тут я вельмі асцярожна стаўлюся. З аднаго боку, просто мяне трошки здзівіла, калі кажуць, што супрацоўніцтва з СБУ гэта, ну зноў жа, конечно, можа быць розны ўзровень супрацоўніцтва, гэта зразумела, конечно. Но што супрацоўніцтва з СБУ гэта абсалютна непрымальна, гэта з аднаго боку, а з другога боку якраз такі сярод дэмакратычных актывістаў шмат чуеш пра тое, што перамога дэмакратычнай Беларусі цалкам залежыць ад перамогі Украіны. Ну калі я дарэчы не з тых людзей, якія лічаць, што інтарэсы Украіны і Беларусі на 100% супадаюць. Гэта мне падаецца ўсё ж таки досыць наіўнай пазіцыі, але ёсць людзі, якія гэта сапраўды лічаць, і калі гэта так, то чаму з гэтага пункта гледжання тады супрацоўніцтва з СБУ абсалютна непрымальна? Я маю на увазе, і зноў жа, гаворка можа ісці пра абсалютна розны ўзровень супрацоўніцтва. Мне, дарэчы, да канца па-ранейшаму не зразумела, на якім узроўні супрацоўнічала спадарня Харэсава. Але ўсё ж такі, гэта іншае пытанне. Кожны, урэшце рэшт, вырашае сам для сябе. У мяне ёсць такая пэўная раскоша, я не палітычны актывіст. І таму я магу заявіць, што я не жадаю, не збіраюся з ніякімі спецслужбамі супрацоўнічаць. Но а у палітычных актывістаў іх з магчымасцямі сказаць не ў пэўных умовах, напэўна, ўсё ж таки справа больш дрэнна выглядае. Так што у такім вось накірунку. Ну да, даволі складаная сітуацыя. Ну не ведаю, будзем глядзець, як яна будзе развівацца. Ну дарэчы, вось пытаюцца у вас, а калі б вось вам, спадар Александр, як чалавеку, які актыўна вывучае прыкметы і сочыць за там праявамі антысемітызму, Масад прапанаваў супрацоўніцтва, што б вы сказалі?
Яны не прапануюць мне супрацоўніцтва. У мяне няма якасцяў, каб супрацоўнічаць. Акрамя таго, я вельмі рэальна ацэньваю свае магчымасці. Так што у гэтым сэнсе я не належу да кола тых людзей, якія могуць атрымаць такую прапанову. У любым выпадку, ізноў жа, хто б не прапаноўваў, і я ведаю, што такое супраца са спецслужбамі, што гэта азначае і для прафесійнага жыцця, і для асабістага жыцця. Таму у мяне ніякага жадання супрацоўнічаць з якімі-небудзь спецслужбамі няма, і я думаю, не з'явіцца. Добра, будем спадзявацца, што ўсё ж таки гэтая сітуацыя не павялічыць раскол у дэмсілах, узровень там недаўзаемнага недаверу, пошукамі агентуры і маргінеза. Мы і так ужо тут, я гляжу, актыўна займаемся не першы дзень. Спадар Александр, хацеў бы яшчэ одну тэму закрануць. Чытаючы навіны, звяртаю увагу, спачатку нам расказваюць пра тое, што по розных рэгіёнах, розных гарадах у Беларусі актыўна праводзяцца нейкія там вучэнні, то са школьнікамі, то з нейкімі там, я не ведаю, там увогуле людзьмі, якія даўно там не маюць некага дачынення да войска, то зараз сілавікамі. Прычым конкретно так і называюцца по супрадзеянні масавым беспарадкам. Вось 4 чэрвеня ў Барановичах праводзілі, нават там вуліцу одну перагарадзілі, рух цалкам, каб вот вучыць іх там супрадзейнічаць. У той же час как бы працягваюцца праблемы на межах с Евросоюзом. Там Латвія зафіксавала просто рэкордную за апошнія 32 месяцы сутачную колькасць спроб пераходу з тэрыторыі Беларусі 171. Там Польшча працягнула забарону палётаў над памежнай тэрыторыяй з Беларусю і Украінай. То бок, што адбываецца? Напружанасць расце, усе ў чаканні вайны? Ну, гэта вельмі напружаная сітуацыя. Конечно, на фронте сітуацыя бачная эскалацыя. Яна бачна і па тым ударам, якія наносіць Украіна, і па тым ударам, якія наносіць Расія. То бок сцэнарый эскалацыі, ён вельмі рэальны ў гэтым кантэксце. Гаворка пра тое, што Беларусь можа быць уцягнута ў вайну, яна ідзе. І выглядае так, што і не толькі Украіна пра гэта кажа, но і сам рэжым Лукашэнкі разглядае такую магчымасць, разглядае такі сцэнарый. Я ўпэўнены, што Лукашенко гэтага не жадае, што ён не жадае уцягвацца ў гэтую вайну, не жадае, каб яго уцягнулі ў гэтую вайну, але зноў жа апошняе слово тут відавочна не за ім, апошняе слово за Расіяй. І Лукашенко дзейнічае так, як ён прызвычаіўся дзейнічаць, зрабіць усё, што магчыма у ягоных умовах. То бок той сцэнарый, што можа, вы ж сам яго агучваў, што вось хто ж ці можа вайсці з тэрыторыі Украіны, паспрабаваць захапіць райцэнтр і іншае, тое, што мы, дарэчы, на мінулым тыдні абмяркоўвалі, ён лічыць гэтыя сцэнарыі, он не выключае гэтыя сцэнарыі. І таму і адпаведныя меры таксама прымаюцца на выпадак, спадзяемся, што гэтага не будзе, але ўсё ж такі на ўсялякі выпадак трэба быць падрыхтаваным. Робіць усё, што ў ягоных магчымасцях. Вось так, але сітуацыя напружаная, у мяне не такога адчування, што яна палепшыцца бліжэйшым часам. Вось такая напружанасць, што можа вельмі хутка змяніцца да горшага, гэта такі базавы сцэнарый, як мне падаецца, на наступныя тыдні. Ну і завяршаючы, ўсё ж таки звернемся трошку да сітуацыі у персідскай затоцы з Іранам. Ці бачна там нейкія ўсё ж таки змены крокі на завяршэнне канфлікту? Там сітуацыя по-ранейшаму вельмі хіская. Там бачна з аднаго боку, што Злучаныя Штаты не жадаюць працягваць гэтую вайну, але з другога боку Трамп і не гатовы адмовіцца ад сваіх ключавых патрабаванняў. Перш за ўсё, якія тычацца ядзернай зброі, узбагачонага урану і гэтак далей. Так што перамовы там працягваюцца, ідуць вельмі марудна і хістка. Іранскі бок гуляе, імкнецца выцягнуць час, бо яны лічаць, што час працуе на іх. Пэўная логіка ў гэтым, канешне, ёсць. Але мы ж бачылі нават эскалацыя і гэты абмен ударамі, які адбываўся. Так што ўсё вельмі хіскае. Магчыма, ўсё скончыцца і нейкай дамовай і перамовамі,
спынение доўгатэрміновае спыненне агню і перамовы, прычым па гэтым вось кардынальным важным пытанням гэта магчымы сцэнарый, як падаецца ўсё ж таки мне самы верагодны на дадзены момант, але не выключана гэта вайна, калі будзе нанесены удары, як Трамп сёння калі Wall Street Journal была гэтая публікацыя про тое, што Трамп заявіў свайму атачэнню, што калі ў выніку калі выніку іранскага, прабачце, удару пацерпяць амерыканскія вайскоўцы, загінуць амерыканскія вайскоўцы, ну ён гатовы будзе працягнуць гэтую вайну. І гэты варыянт таксама магчымы, але ўсё ж таки больш верагодна на даны момант ўсё ж таки нейкае спыненне агню доўгатэрмінова і перамовы. Дзякую вялікі, развітваемся на сёння с нашим экспертам, палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманом. Подписывайтеся на яго телеграм-канал і яго YouTube канал «Ответим за свет». Ёсць спасылачка у нас у опісанні да гэтага стрыма. Ну і безумоўна не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.